дзень, паважаныя сябры! Вас вітае філіал Веткаўскага музея. І сёння мы працягваем шэраг нашых майстар-класаў, якія прысвечаны гуканню вясны. І сёння мы будзем вучыцца пець заклічкі з дапамогай нашага сябра музея і прадстаўніка краязнаўчага таварыства «Талака» Наталі Кадзетавай. Заклічкі – гэта магічны спеў, які дапамагаў хутчэй вярнуцца птушкам з выраю, якія прыносілі на сваіх крылах вясну. Да магічных спеваў дабаўляліся і магічныя дзеянні. То бок дзяўчаткі бралі спечаных птушачак і падкідвалі іх або на фартушках, або на посцілках, або перакідваліся са страхі на страху. Итак, Наталья, что мы будем сегодня петь? Я для вас приготовала шэраг цікавых заклічак з розных рэгіёнаў нашай Гомельшчыны. І пачаць я бы хацела бы з таго, каб мы трошачкі падрыхтаваліся, як заўсёды, канешне. Таму што заклічкі, менавіта заклічкі высокія, гучныя павінны быць. І каб было добра вам і добра тым, хто вас слухае, я прапаную зрабіць некалькі практыкаванняў. Давайте. Добра? Да. Напрыклад, першае практыкаванне, як мы ўжо рабілі гэта з продыхам, так? Каб вам было легче дыхаць, паспрабуйце падышаць трошку сабачкай. Гэта дыханне дапамагае адчуць, як у вас працуе дыяфрагма, якая павінна падштоўхаць ваш гук, каб ён ляцеў высока-высока да нябёсаў. Вось, гэта мы зрабілі. А цяпер, як маленькія дзеткі, мы пагуляем у скорую. Вось такімі простымі гукамі. Ад нізкага да высокага мы трохі распрацуем наш верхні галаўны рэзанатар. Добра, добра. Я спадзяюся, што гэта вельмі проста і у вас атрымаецца так жа проста, як у Мары. На гэтым наша вельмі карацейнічкая падрыхтоўка скончана. І я прапаную перайсці да першай заклічкі, якую я для вас падрыхтавала, з вёскі Грыдні Нараўлянскага раёна. Агу весна, агу красна. Оже весна, оже красна, з-под стріх вода капне, з-под стріх вода капне, з-под стріх вода капне. А наша мода і хлопчику мудрованька пахне, мудрованька пахне, мудрованька пахне. Помудрує, помудрує, дав чистає поле, дав чистає поле, дав чистає поле. Заєм, заєм, красна дівка, верніся, соколе, верніся, соколе, верніся, соколе. Не вернуся, забаруся, гордуєш ти мною, гордуєш ти мною, гордуєш ти мною. Оже ж твоє гордовання в мені під п'ятою, мені під п'ятою, мені під п'ятою. Оже ж твоя роса коса в мені під полою, мені під полою, мені під полою. Гэта даволі высокі спеў, які абавязкова спяваецца на высокай пазіцыі. То есть павінна быць некая лёгкая улыбачка, каб былі шчочкі, такія шчочкі атрымались. Вось. І тут гэты рытмічны рысунак не вельмі складаны ў гэтых рэгіёнах. Але ж, як вы бачыце, некалькі разоў паўторваецца апошні слупок, і выше, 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 і канчатковы, і самы высокі. Але тут
у гэтым рэгіёне, як вы бачыце, па гэтай заклішкі няма высокага у, як мы прывыклі да гэтага, так? Я прапаную павольна, каб рытмічны малюнак запамятаўся. Добра? Оже весна, оже красна, спод стріх вода капне, спод стріх вода капне, спод стріх вода капне. Як ви бачите, некоторые распевные слоги робятся за конт рота, некоторые за конт того, как рухалась ваша челюсть нижняя. І таму у вас гэта ўсё павінна быць павольным. Добра? Да. Добра? Давайте яшчэ раз. Оже весна, оже красна, спод стріх вода капне, спод стріх вода капне, спод стріх вода капне. Добра, добра. Складана, Маша? Не вельмі. Не вельмі. Гэта адна з самых простых заклішак была. Добра. Тады мы перайдзем да наступнай. Добра? Да. Наступная заклішка, якую я вам прапаную, гэта будзе заклішка казацкіх балсуноў Веткаўскага раёна. Яна спяваецца вельмі высока. Таму паслухай яе спачатку, а потым мы паспрабуем яе вывучыць. Вясняночка, где ж твоя дочка Татьяна? Татьяночка, погнала батька на рано. На раночке пасеся батька под лепкою, а я поскажу под скрепкою, под скрепкою, пасеся батька под вербою, под вербою. Вельмі высока, так? Высока, але Высока. прыгожа. Але прыгожа. Звычайна, першае слово, якое тут рабілі, завадзячы рабіў. Там весняначка. Мы так высока спяваць не будзем. Зараз мы опусцімся ніжэй, але як каму зручна. У народным спеве, што самае прыемнае, то нема канону, як высока ці дужа нізка спяваць. Спяваць патрэбна, як вам прыемна. Вось. І таму вы гэтай прыемнасцю нібыта дзеліцесь, так, са светам, з людзьмі другімі. Тут, канешне, зашмат пераліваў, голас павінен нібыта граць, як свірелька. Але, як вы бачыце, можна яго скараціць, спрасціць, каб было гэта зрабіць па пачатку проста, а потым уже з ходам, з цягам часу можна зрабіць хутчэй, можна зрабіць складаней. Добра? Да. Вясняночка, где ж твоя дочка Татьяна? Так простей, так? Да. Добра. Давайте яшчэ. Давайте. Татьяночка, погнала бэсько на рано. Да, ўжо прасцей. Уже простей. Яна не вельмі складаная па сэнсу, таму мы можам ее зараз спець разам.
з повольного і все хутчэй, хутчэй, хутчэй. Добре? Добре, давайте. Добре. Весняночка, где ж твоя дочка Татьяна? Татьяночка, погнала Бельсько на рано. На раночке пасеся Бельська подлепка. Подлепкою. А я поскачу под скрипкою. Под скрипкою. Пасеся Бельська под вярбою. Под вярбою. А я поскачу под гарбою. Добре, дякую, Наталя. Вельмі подобається мені. Амаль отрималася, Амаль вивчили, так? Да. На наступну веснянку, яку я пропоную, яна так само Ветківського району, але вёскі Неглюбка. Яна так само вельмі мілагучная і вельмі красивая. І наступні веснянки, які я вам пропоную заспівати, яны менавіта з птушками і про птушыны. На море водка копалася, на бережечка сажилася, я ж молодая море. Жарилася, тебе лето небе. Такая переливистая, да? Пераливістая. Веткаўскага павету выключна спевы такі нібыта жалейка грае. Пераливістыя, гучныя, голас гуляе, як кажуць. І яны вельмі высокія. Але мы, як і у тыя разы, апусцімся ніжэй, каб нам было болей зручна, так? І спачатку медленно разбярем, які там ритмічны малюнак. Давайте. Да. На море водка копалася, на бережочку сушила. Ох, складана. Ну, гэта на першы погляд складана. А вусная традыцыя тым і прыемна, што яно з вусна ў вусны перадаецца. І чым больш вы паўторваеце, тым легчэй і лепей у вас атрымоўваецца наступным разам. Таму прапаную яшчэ раз павольна. На море вудка копалася, на бережочку сушила. І апошняе слово будзе першым у наступным радзе. Сушилася, я ж молодая жоре. Зразумела? Да. Зразумела. Давай тады разам. Давайте. Павольна, а потым хутчэй. Добре? Добре. На море вудка
добре. Да, толькі тут дыхалка, да, яна такая Так, вельмі да. моцная. Таму мы шмат практыкаванняў наперадзе робім для таго, каб вы адчулі, як павінна працаваць ваша дыхалка, як ты кажаш. І таму мы рабілі гэта, нібыта скорая помощь ездзіць, так? Вось, гэта для таго было. Добра. Я так лічу, што тыя, хто будуць далей з намі працягваць заняткі, змогуць прыйти ў Веткаўскі музей і вывучыць гэту і наступныя нашы веснянкі у поўным аб'ёме, так? А мы перайдзем да наступнага рэгіёну, да наступных веснянак, якія таксама вельмі цікавыя, і паспрабуем іх вывучыць іх рытмічны малюнак разам з намі і разам з вамі, паважаныя сябры. Гэта будзе заклічка з вёскі Казлы Ельскага раёну, дзе ты гуско летала. Палесе, гэты рэгіён, якой мы зараз працягваем вывучаць, яны яшчэ больш патрабуюць дыхалкі. Вам спадобаецца? Трэба падрыхтавацца. Рыхтуйцеся. Дзе ж ты гуско летала, летала, ой, що ж ти гуско бачила, бачила, я є летала високо, високо, ой, я є бачила далеко, далеко, я летала низенько, низенько, ой, я й бачила близенько, близенько, і заводорка в середу, середу, пасла девка, череда, череда, да я загубила рабою корову, ой, запалила зелено добро, зелено доброго дымится, дымится, а девочая доля журится, жарится. Ох, Ох, ох. Ну, а як ви знаєте, очі бояться, руки роблять, а рот пяе. А рот пяе, добре, так. Рот пяе. Тому ми повольно розберемо гэты ритмічний малюнок. Да. Повольно, да? Давайте. Де же ти, гуско, летала, летала, ой, що же ти, гуско, бачила, бачила. Ось де можна нагукатися, да? Да. Да. Запомніла? Да. Запомніла. Добре. Вось падышоў час вывучыць апошнюю нашу заклічку з вёскі Тоніш Лельчыцкага раёна. Там нават гуканне весны, не гуканне весны, а абрад чырачка. Таму што, да, чырачка – гэта першая птушка, якая прылетае у гэты край. І нездарма у нас сёння тут таксама паўліны, птушкі. Птушкі, таму што мы хацім, каб хутчэй вярнулася да нас вясна. Да. Ой, го, весна, ой, го, красна, ой, що ж ти нам вынесла? Ой, чирочка, пташечка, не залетая далечко, не занось моего венчика, бо мой венчик потребчик, треба, братка, жениться, я сестрицею
мела тушите, решетом воду носите, сколько врешете водите, столько мело правдеце. Ого, весна, ого, красна, ой, я що ж ти нам вонесла, ой, я вонесла, малим деткам по яєчку, малим деткам по яєчку, старим бабкам по яєчку. Ого, весна, ой, ого, красна, ой, я що ж ти нам вонесла, горшок масла, голова красна, горшок сира, голова сева, ой, черочко пташечко, не залетає далечко. Красиво? Вельми пригоже. Красиво, пригоже. Да, Наталя, а скажіть, у яе нейкі вось другі рытмічны ряд, да? Так, Паўтараюцца. рытмічны малюнак асаблівы, Мгм. і ён зменьваецца па ходу спеву. Вось ай, ой, гу, весна, ой, гу, красна. Ой, що ж ти нам вунесла? А потім уже ой, чирочко, пташечко, вонь не залетає далечко. І уже там, де ой, чирочко, пташечко, ось яно вже буде повторюватися далі. Мгм. А ось калі частка да ой, гу, весна, ой, гу, красна, гэта будзе таксама нейкі малюнак у малюнкі. Мгм. Таму яна вельмі прыгожая, вельмі цікавая для вывучэння. І вось мы можам з табой разам, вось гэты малюнак, тыя часткі, якія адрозніваюцца адна ад адной, да, можам павольна праспяваць. Так. Давай. Ой, гу, весна, ой, гу, красна, ой, що же ти нам вунесла? Ой, чирочко, пташечко, ой, не залетає далечко. Не занось мойго венчика, бо мой венчик потребчик. Потребчик. Да. І як ви бачите, здесь нібито хтось гойдається такой. Мгм. Ой, чирочко, пташечко, вонь не залетає далечко. Як ти бачиш, я роблю гэта ніжньою челюстю. Оу-о. І вона динамічно рухається, тому отримовується тоді пригоже. Да. Все зрозуміло, Машенька? Да. Все Дякую. зрозуміло. Дякую і вам. Ну вось, сябры, а на гэтым мы завяршаем наш сённяшні майстар-клас. Далучайцеся да нас у наступную нядзелю і Спявайце самі, спявайце разам з намі.